Добрый день, шановные сябры. Добрый день, гости и удзельники 28-й Мінскай міжнароднай выставы. Вітаю і цябе, маленькі чытач. Віншую з гэтай цудоўнай вялікай падзеяй. Бо кніга заўсёды лічылася і будзе лічыцца лепшым сябрам. У маіх руках дзве кніжкі, аўтарам якіх з'яўляюся я, Інна Фролова. Гэта рамашкі на асфальце і апельсін. Кніжкі пабачылі свет у выдавецтве «Звязда», а аздобіў малюнкамі чалавек-легенда Сергей Анатольевич Волкаў. Падчас працы выставы стартуе дабрачынная акцыя «Кніга для сябра». Спадзяюся, і мой сціплы дарунак прынясе хвіліны радасці выхаванцам спецыяльнай 18-й школы сталіцы, іх бацькам, педагогам. Калісьці было сказана, што паэт – равеснік усіх пакаленняў. Шчыра жадаю вам усім новай яркай сустрэчы. І хачу падарыць свой новы верш. Ён яшчэ нідзе не друкаваўся. Прысвечаны гэты верш малой радзіме, вёсачкі, Шыбкі, што на Вілейшчыне. Хоць нарадзілася я ў Мінску, але, па праўдзе кажучы, гэту маленечкую кропачку я лічу малой радзімай. Для мяне гэта пачатак неба. Жывыя абразы. Уздоўж гасцінца бор зялёны шуміць. Відаць, пазнаў здалёк, насустрач з кошыкам Мадонна. Пры ёй калматенькі ваўчок. Дзень добры, добры дзень вам, дзеткі. У лес пайшлі баравікі, і хустку белую суседкі ураз схавалі хмызнякі. Каб ведаў ты, смалісты гонкі, лепш дывануў мне берасы, а меднакорыя сасонкі, яны жывыя абразы. Ад шчасця хочацца заплакаць, да горла падкаціў камяк, але той самы зноў сабака, нібы абвуглены смаляк, стаіць слупом сярод дарогі, а побач метраў з 50 ледзь цягне цётка Зоя ногі. Да хаты ўжо. Ага, назад. Надоўга? Ждзе сталіца. Даю з усмешкаю адказ. А, прыбыла, каб памаліцца в Шыбках на свой іканастас.